Сябры, вітаю. Мяне клічуць Павел. Я даследчык гісторыі, кандыдат гістарычных навук. І я хацеў бы шчыра запрасіць шаноўнае панства да нашага новага праекту, прысвечанага падарожжам і нашай каве. Мы з вами будзем размаўляць пра цікавыя мясціны, якія захаваліся ў нас на нашых бязмерных абшарах. Будзем размаўляць не проста, а размаўляць пад каву і пра каву. Шлях нашай кавы. Гэта наш новы праект. А вы ведалі, што пачынаць свой дзень з філіжанкі кавы гэта старадаўняя шляхецкая традыцыя. Ездзіць на каву, хадзіць на каву, сустракацца за кавай гэта таксама старадаўняя завядзёнка нашай шляхты. І калі мы гэта з вами робім, мы прыядноўваемся да нашай старасветскай культуры. У Вялікім княстве літоўскім 18 стагоддзі каву пілі ўсе. Пад усімі маюцца на ўвазе ўсе сацыяльныя саслоўі. Аўгуст II моцны калісьці быў абраны на пасаду караля, ён прыехаў, паказаў нашым магнатам, як піць каву. Но магнаты сказалі, хто мы такія, каб не паўтараць за каралём. І таксама прызвычаіліся да гэтага напою. Нашы магнацкія палацы, у Нясвіжы, у Ружанах, у горадні, у Слонімі, яны проста былі насычаны водарам кавы. Таму што кавы магнаты пілі шмат. Ці жарт? Яснавяльможныя радзівілы на свята Божага нараджэння закупіліся кавай на 380 кілаграмаў у зярнятках. Прызнайцеся шчыра, вы б далі рады столькі кавы выпіць на свята. Калі б выпілі, капыты да вечара падкінулі. Але гэта сведчанне таго, што кавы пілі шмат і было шмат гасцей. Каву нават пілі сяляне. Яны думалі, што п'юць каву. Яны падгледзелі за панамі, што тыя п'юць нешта чорнае, духмянае, гарачае. Пайшлі назбіралі жалудоў, ячменя, ўсё гэта памалолі, папражылі і запарылі напой. І рабілі выгляд, што п'юць каву. І гэта таксама важна. Але ж пытаннечка, як кава трапляла да нашых продкаў? Спачатку каву трэба было сабраць на плантацыях. Нашы продкі пілі каланіяльную каву. Каланіяльная – гэта значыць, што яна калісьці расла ў калоніях. Мы ведаем такія знакамітыя каланіяльныя імперыі, Галандія, Іспанія. Вось у гэта цяжка паверыць. Але нашы продкі пілі галандскую каву. Дзе Галандыя, дзе кава. А таксама каву збіралі на Мартінікі, у іншых калоніях. І вось трэба было яе сабраць, пагрузіць у мяхі, на караблі і прывезці ў нашыя галоўныя парты. Якія гэта парты? Калі ведаеце, пішыце ў каментарыях. А калі не, дык паслухайце. Галоўным партовым горадам быў Гданьск і Крулявец. Цяпер гэты горад называецца Калінінград. Спачатку каву дастаўлялі туды, разгружалі, а для нас найперш актуальны Крулявец. Адтуль па Нёману кава прыходзіла у галоўны партовы горад Вялікага княства літоўскага. Толькі не смейцеся. Галоўным партовым горадам Вялікага княства літоўскага быў Новы Свержань. Цяпер гэта дробнае мястэчка пад Стоўбцамі. А калісьці там стаяў вялікі гандлёвы флот. Там былі лагістычныя склады, прыстані, былі верфі. Гэта ўсё ў Новым Свержні. Дык вось у Новы Свержань дастаўляліся мяхі з каланіяльнай кавай. Яны туды прыходзілі на віцінах, цэлы сезон з сакавіка па лістапад віцінікі хадзілі па Нёману, загружалі ў Круляўцы каву, дастаўлялі яе, разгружалі, і там іх закуплялі кавяркі. А потым кава распаўсюджвалася па ўсіх маёнтках нашага Вялікага княства літоўскага. А нашы продкі каву малолі ўручную. Вы маеце такі досвед? Трэба насыпаць зярняткі ў млынок і вось так, вельмі так цяжкавата круціць. Цяпер ёсць годныя кавамолкі. Раней такога не было. Мы атрымалі порцыю годнага эспрэса. Але нашы продкі такое не пілі. Нашы продкі гатавалі каву зусім па іншых тэхналогіях. Пра гэта больш падрабязна на вандроўках. Зараз мы з'яўляемся палоннікамі традыцыі піць латэ і капучына. А ў 19 стагоддзі наш знакаміты зямляк Адам Міцкевіч, калі вандраваў па Італіі, ён там, вы уявіце, у Італіі нідзе не мог выпіць кофе дэ латэ, таму што там не было такой традыцыі і завядзёнкі. Калі кава трапляла ў маёнткі, яе пачыналі там гатаваць.
Але трэба разумець, што кава ў нашыя сядзібы трапляла ў выглядзе сырога зярняткі. Што з гэтым зярняткам рабіць? Яго трэба правільна папражыць. Дзеля гэтага ў сядзібах стаялі адмысловыя жалезныя печкі для пражання кавы. А ў інвентарах яны так і называюцца печка для кавы. Гэта вось такі барабан, там раскладываліся вуглі, і кавярка пражыла зерне, вось круціла, як у поле чудес, толькі наадварот. Пасля каву трэба было змалоць. Бралі ручныя млынкі і каву малолі. Трэба ўгадаць з памолам. Далей каву варылі. Нашы продкі гатавалі каву на спецыяльных такіх прыстасаваннях. Гэта быў вялікі жасцяны бляшаны цыліндр. Туды засыпалася кава, залівалася вада, ставілася ўсё на печ альбо на газоўку, і кава пачынала варыцца. Адбываўся цуд. Гэта для гуманітарыяў цуд, а для навукоўцаў працэс экстракцыі. Кава раскрывалася, давала свае смакі і падавалася шаноўнаму панству. Адкрою, шаноўнае панство, вялікую таямніцу. Нашы продкі, як і мы з вамі, таксама любілі да кавы узяць які-небудзь смачны дэсерт. Мы з вамі не першыя, хто жывем на гэтым свеце. Нашы продкі таксама мелі дэсерты. Падавалі ў старасвецкіх кавярнях у 19 стагоддзі на нашых землях і мерэнгу. Любіце мерэнгавы рулет? Ён цудоўны, ён смачны. А як ён пасуе з чорнай духмянай кавай? Канешне. І нашы продкі ведалі ў гэтым густ таксама. А яшчэ ў нашых гарадах і мястэчках з 18 стагоддзя дзейнічалі сапраўдныя кавярні, такія ж самыя, як і ў нас з вамі. Гараджанін, Слоніма, Наваградка, Горадні мог вылучыць свой вольны час дзеля таго, каб сустрэцца са сваім сябрам ці сяброўкай за філіжанкай годнай кавы. Культура кавярняў прыйшла на нашыя землі, і яна з'яўляецца маркерам вялікай культуры. У якіх гарадах дакладна былі кавярні, можна даведацца на нашых вандроўках. Але самае галоўнае, што адбылося ў канцы 18 стагоддзя ў гісторыі нашай кавы, гэта тое, што нашы продкі займелі свой нацыянальны гатунак. Чорная, моцная кава з тлустымі вяршкамі. Такую каву падавалі толькі на землях Вялікага княства літоўскага. Пра нашу каву можна казаць шмат, але лепш за ўсё пра гісторыю нашай кавы казаць у тых мясцінах, дзе яна гатавалася, дзе яе налівалі ў вытанчаныя філіжанкі, там, дзе нашы продкі каву пілі. Таму запрашаем, шаноўнае панства, далучацца да нашых вандровак, і пра нашу каву на іх вы даведаецеся яшчэ больш.